ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому добраранку. Лісик, як здорово. Что здорово, Кася? У мене такое прочування, что сьогодні відбудеться щось нечаканное. Цікаво, Кася, і откуль у тебе гэтае прочування узялося? Не могу растлумачить. Просто я прочнулася і зрозуміла, что день буде цікавим. Ручаю, накручаю, накручаю, иночка. Я девчинка белорусская, белоличанька. Лисик, ты это чул? Чул, ведомо. Хтось ти спевае, вельми прыгожа. Ну вось, нечаканые приемности почалися. А ты по голосе познаешь, кто гэта спевае? Не познаю. Але могу здогадаться. И кто это? Думаю, некая казачная принцесса, якая вырашила завитать до нас у добраранок. Махчима Белоснежка, типа Пялушка, голос же вельми приемный. Вось так я, вось такая я, девчинка белорусочка. Вось так я, вось такая я, девчинка белорусочка. Чуешь? Наша незнаёмая принцесса протягивает спевать. Але чаму яна до нас не заходить? Я б уже поглядел, у кого такой прыгожий голос. Лесик, ну что тут незразумелого? Як усе принцессы, наша таямничая незнаёмка вельми стиплая. И она соромеется уваходить без запрошения. Дык чаго мы яе дагэтуль не запросили? Давай зробим гэта зараз же. Давай, разом, 3, 4. Таямничая незнаёмая принцесса, ходите до нас. Доброго ранку усім. Привет, пані принцесса. Доброго ранку, таямничая незнаёмка. Сябры, я вельми рада вас бачить, только я не принцесса. А кто тады? Я звичайная девчинка, и зовут меня Дарынка. Дарынка, вельми приемно познайомиться. И мне так само. Ой, як тут у вас пригожа. Здорово, что тебе у нас подобается. Я каждый день гляджу вашу программу, и завсёды марила тут опынуться. Вось и цудовно, мари стесняются. А гэта ты так прыгожа спявала? Я. А чаму ты спявала не ў пакойчыку? А я, шчыра кажучы, трошкі хвалявалася перад сустрэчай з вамі і з гледачамі, таму і спявала. Табе спевы дапамагаюць супакоіцца? Гэта цікавы сродак. Зараз буду ведаць і таксама карыстацца. Ну, а цяпер ты ўжо не хвалюешся, Дарынка? Не хвалюся. Вы так добра мяне прымаеце? Чаго хвалявацца? Тады давай знаёміцца бліжэй. Я Кася. Я ведаю і цябе, і Лесіка. Тады, напэўна, ты ведаеш, што я люблю спяваць, маляваць, танцаваць, гуляць, смяяцца. Кася, мы ж з Дарынай знаёмімся. Дай ёй некалькі слоў пра сябе сказаць. Я таксама люблю і танцаваць, і маляваць, і спяваць, а яшчэ плаваць і катацца на велосіпедзе. Во, малайчына! Будем на великах разом гонять. А еще я займаюся театральной студией. Вось это цудовно! Будем разом спектакли ставить! Карачей кажучи, Дарынка, ты нам вельми подыходишь. Заставайся с нами, добраранок вести. С задовольнением. Лесик, але мне трэба яшчэ про то и сё я у Дарынкі даведацца. Якія ролі яна ўжо выконвала, якія танцы ёй больш падабаюцца і... Кася, спыніся! Даведайся пасля праграмы, бо зараз час працягваць добраранак. І ўключаць деткам ранішні мультфільм. Правільна, Дарынка, малайчынка! Добра, давайте мультик глядзець. Але пасля праграмы ты мне, Дарынка, ўсё раскажаш. Дарына, вось ты сказала, что любишь малявать, правильно? Так, люблю. Лисик, ты что, хочешь, каб Дарынка зараз твой портрет намалявала? Дык вось, не поспел, разумник. Спачатку Дарына будзе маляваць мяне. Я зараз ёй дамоўлюся, правда, Дарынка? Кася, чакай, ніякія партрэты мы зараз маляваць не будзем.
А чому ти тоді питаєшся про малювання? Бо я знайшов вельми цікаві малюнки і хочу показати їх вам і глядачам. Цікаві малюнки? Гэта здорово. Погляджу з задовольненням. Ти чого ти тягнеш, розумник? Що там у тебе за малюнки? Усе ми вельми любимо глядіть мультики, так? Любим лісик. І добре пам'ятаємо, як виглядають різні персонажі з мультфільмів. Пам'ятаємо, лісик, ми ж доволі часто проводимо мультивікторини. Але при чому тут малюнки до мультиків? Просто мастаки вирішили уявити, як би виглядали Шарик з Простоквашино, П'ятачок з Вінні-Пухом і інші мультгерої-живели, коли б мультиплікатори намалювали їх людьми. Ого, цікаво поглядіть. Так ось, коли б Шарик був чоловіком, то на погляд мастаков ось таким симпатичним мужчинам. А що подобне? Цікаво, а як би виглядав кот Матроскін, коли б він не був котом? Він був би ось таким зеленовоким хлопчиком. Здорово, симпатичний. А мені подобається мультик про попугая, малпочку, слоняня і удава. А, мені так само. Там є ще слоняня таке розумне. До речі, ось такий хлопчик-видатник з його б отримався. Це правди, розумник, одразу бачно. А попугай Кеша, коли б став чоловіком, перетворився б у ось такого модника. Ну просто як дві краплі води. А ось у такого сумного і задумливого чоловіка перетворилася б осляня Іа з мультика про Вінні-Пуха. Цікаво, а як би виглядав його сябер Пітачок, коли б так само став чоловіком? Він був би ось таким смішним малим з червоними щочками. Здорово! А сам Вінні-Пух? А ось і він. Здивлений в очі, незмінний горщечок у руках. Ой, як смішно! Вінні-Пух тільки чоловік! А ось і чудовна парочка з мультика про Ільвяня і Чарапаху. Тільки поглядіть, яка у хлопчика прическа. Про таку кажуть «Ільвіна грива». Значить, гэта Ільвяня подобна до хлопчика. А хлопчик до Ільвяня. І Чарапаха така чудовна. Быццам добрая тетя гэтага хлопчика. А давайте поспробуем отгадать наадварот. Я покажу вам выяву чалавека, а вы скажете, до якога персонажа з мультика ён падобны. Давай, Лесик, мы вельмі любим загадки отгадывать. Глядите, кого вам нагадывает гэты кучаравы чалавек? Тут складана пераблытаць. Гэта сябр усіх дзетак Лёў Баніфацый. Безумоўна, гэта ён. Малайчынкі, дзяўчынкі, правільна. Гэта мастакі малайцы. Сапраўды, так цудоўна уявілі, як бы выглядалі персонажы мультікаў, калі б ператварыліся ў людзей. Дарэчы, пра мультікі. Правільна, Кася, мы столькі персонажаў ўжо ўзгадалі, што самы час паглядзець цалкам які-небудзь цікавы дабраранкаўскі мультфільм. Глядзім, сябры. А зараз надышоў час развітвацца. Дарынка, ты ж памятаеш, што абяцала са мной яшчэ паразмаўляць? Размаўляю з задавальненнем. Я ж казала, што дзень сёння будзе поўным прыемных нечаканасцей. Жадаем і вам такога дня, сябры. Можна знайсці новых сяброў. Ці сустрэцца і пагуляць са старымі сябрамі. Напэўна, усе ўжо вярнуліся дадому. Хутка ж на занятки. Лесик, перестань псовать нам настрой. Каникулы протягиваются. Вольный денек только починается. Так что, развитываемся с глядачами? Только давайте домовимся про нашу наступную сустречу. Яна отбудется, як завсёды з ранку. У нашим добраранку. Не проспите. И каб у вас день так само почался сюрпризов, я ще один мультик поглядите.